написав. Якщо привітання. Так, що в коменті? Перший раз за весь час. Хтось написав до стрима комент. Ні, не так. Зараз ми його прочитаємо. Мабуть, не прочитаємо. А чого він прям зник? О, и 2 подобайки ніхто поставил. Аж офигеть. Ну что, сегодня вот так. Сейчас выберем так, чтобы лепш глядеться. Привітання, дороженькі. Сегодня мы про вядомого стендап-коміка, який він сам себе назвав, ой, бляха, пробачте, блогера Штефанова поговорим. И про белорусскую мову. Ён прям так умудрыўся наговорить, что подорвал весь наш белорусский YouTube. Прославился человек. Ось жив я неяк жив и не ведал про існаванне такого человека еще пару тыдняў тому. А оказалось, таки. Мае хренову кучу подписчиков. И выказывается прям про все на свете. Прям такая зорка гістарычнага Ютуба. Толькі рускамоўнага на розныя тэмы. Стендап-комік, гэта ён, дарэчы, так, ці то ён нагаварыўся, мабыць, з бадуна, не ведаю, ці то ён так пажартаваў з нашых комікаў, якія разбіралі яго ролик про беларусаў і беларускую мову. Ну, жарт, конечно, класны, на 5 копеек, прыкладна ўзроўня першага класа. Ну, блин, показываю яго ўзровень, клас. З вами, дарэчы, я, Зух Зміцер, калі хто не ведае. Канал мой беларускамоўны, поэтому далей все будзе по-беларуску. Ну и кто заходит на мой канал, згодны, что жыве Беларусь, слава Украине и саркартвела гаўмарджос. О, нават 2 человека долучились еще раз привитание. Напишите кто-нибудь, як там с гуком. Нормально, ненормально? Вобана, аж 13 человек. Ну, значит, треба хутчэй дзейнічаць. Итак, выказаўся товарищ Штефанов про нашу родную мову. Якая яна несчастная, якая яна памірае, слава России. О, первый кандидат, якога трэба забаніць. В моем чате вот такое забаронено. Пробачьте, гэтага человека я сейчас прям выдалить. Его больше нема. Блин, чамусьці зноў хтосьці каля са стрымам ідзе ў гости. Так, таких людей нам не трэба про славу России. Идите до лихоматоры. Ну что там? Ага. Отвлекаюсь от классной речи. Итак, про человека Штефанова. Чтоб ён хвалился, что ён вырос в Беларуси, что ён прям ведае весь контекст про нашу мову, але не змог вымовить нават одно слово правильно. Як ён сказал? Он сказал гутарки. Класс. У нас чамусьці гутарки гучыць. Ён выдаў, што у яго беларуская мова была б неверагодная, но я згоден, у яго беларуская мова была б неверагодна хреновая. Выкарыстаў слово суржик да помесі беларускай мовы с некай. Гэта прям показывае офигенный профессионализм человека. Ён не ведае элементарной рэчы, что слово суржик это чисто украинское слово. У нас выкарыстоўваецца для назвы такой же з'явы зусім іншае слово. Трасянка, калі хто не ведае. Вітаю, бажаю здоровья. Вітанки, вітанки, Барейко. Рады вас бачыць. Не гледзячы ні на што. Вас я сейчас бачу. Хотя минулой ночью там не вельмі весело было в Украине. По Киеву бахнули. И за подобайки так само дзякуй.
Так вось, можна было бы пра Штефанова не разважаць у прынцыпе пасля таго, што я сказаў, таму што чалавек, які не знае элементарных тэрмінаў, якія адносяцца да канкрэтнай мовы, ну, што ён можа разважаць, што ён можа наогул гаварыць на гэтую тэму? Прыкладна нічога. Ён вельмі выдатна рашыў пажартаваць, што в Беларусі на беларускай мове размаўляе менш народу, чым на мове ацтэкаў. Праўда, потым праз секунду, здаецца, склаў двойчы два, што бляха, ну, якая мова ацтэкаў у Беларусі, і дадаў, што ў Мексіцы. Я парыўся, пашукаў інфу. У Мексіцы размаўляе, па-першае, это не дзяржаўная мова ў Мексіцы, на ёй размаўляе 1,5% ад усяго насельніцтва, а в некаторых штатах до 10%. Гэта, калі што, 1,5–1,7 мільёна чалавек. У нас існуе статыстыка на гэты конт в Беларусі. Лічыцца, што дома пастаянна размаўляюць беларускай мовай 3% жыхароў. Час ад часу дома і сябрамі 7%. Ну, возьмите калькулятор і раздзеліце, напрыклад, колькі было нас па перапісу 2019 года. Гэта было 9 мільёнаў 100 тысяч чалавек. Ну, адыміце моладзь, дзяцей, ну, 8,5 мільёнаў спакойна можна залічыць у спіс людзей, якія на якой-то мове стала размаўляюць. І вось падлічыце, колькі гэта 7%. Гэта людзі, якія больш-менш часта выкарыстоўваюць. Гэта, канешне, вельмі мала, згодзін. Але я думаю, чамусьці гэта крышачку больш, чым 1,7 мільёна. Самае цікавае, што чалавек далей выдаў, што хочаце возрождаць сваю мову, яна для вас важная. Працуйце, займайцеся, толькі дзяржаву не чапайце. Вітаю, Елена Бошко. Технік ты? Я технік? Не. Я спадзяюся, гэта не мяне пыталі, я не тэхнік. Дарэчы, на каменты буду сёння адвлекацца, разбаўляць стрым чытаннем каментаў. Звычайна я ў канцы это раблю. Сёння так будзе весялей, я думаю. Спадзяюсь, што каментаў будзе дофіга. Калі вы не ў Беларусі, ставце падабайку, а калі не падпісаны на мой канал, яшчэ і падпісвайцеся. Але акуратна, таму што, ну, экстрэмісцкім прызнаны канальчык-то мой у Беларусі сярэдзіны мінулага месяца. Так што рызыкоўна падпісвацца і каментаваць, калі вы ў Беларусі. Не, знал, што у Пашы тэхніка, брат, есть. Я так зразумеў, гэта, здаецца, не пра мяне. Якога Пашы есть тэхніка? Не могу уехать. Ну ладно. Итак, не чапайте державу. Займайтесь, курсы рабіце, не чапайте державу. Самое цікавае, что менавіта держава, батька тебя не любит. Кого меня? А я які батька? Мой батька помер в 91 годзе. Іншых у мяне нема. Я не разумею, про кого ты. Бляха, не, мабыць, все ж комменты я прочитаю в конце, інакше я збиваюсь весь час. Дык вось, а як же так стало, что с беларускай мовай у нас так, як є? Я про Лукашенко, ён шакал у бацька, а яшчэ ён бацька Колі, Віці і Дзіме. Мне ён не бацька. Так что, калі што, ты памыліўся адресам. Стала гэта менавіта з дапамогаю, то, што беларуская мова займае то месца, якое займае, менавіта дзякуючы дзейнасці дзяржавы, той, якая яна є цяпер. Больш таго, быў перыяд, калі прабачце, не вельмі моцна ціснулі на людзей, якія прапагандуюць і праасоўваюць беларускую мову, то у нас была офігенная
колькасць разнастайных фэстаў, курсаў. Былі такія самыя папулярныя мова на нова. Да, мы працавалі. Была аграменная колькасць YouTube-каналаў, якія рабіла моладзь перадусім. Моладзь, якая, здаецца, павінна была сказаць, як той Штефанаў, дзякуй за падабайку, дарэчы, 4-ю. А навошта нам гэта мова? Ну, навошта нам гэта мова, я разберу далей. Далей, дарэчы, напішыце, вам цікава, щоб я разабраў Штефанова по пунктах? Я тут аж 2 сторонкі накалякаў, да чаго можна было б да яго дакалупацца. Калі будзе цікава, напішаць хаця б чалавека 3-4, то я паступова разберу все яго перлы. Потому что насамрэч мне не вельмі цікава, тым больш паглядзеўшы на гэта Штефанова спачатку, як ён любіць ручкамі свае валосікі папраўляць. У мне зразу склалось уражанне, што ён нетрадыцыйнай сексуальнай арыентацыі. Потым я падумаў, што магчыма гэта прызнак нарцыса. Ён спадабацца так. Ой, так стараецца спадабацца сваім гледачам. Ух, якія класны, правда? Ух. Ну, нарцысы так часам любяць. Ну, і, дарэчы, мне вельмі цікава, а ці не з Бадуна ён той ролік рабіў. Я так падлічыў, ён за паўроліка падняў кубак і што-то там піў разоў 20. Сушняк, да? Вось я думаю, это сушняк с похмела после добрага перепою, і ці это можа быць цукровый дыябет? Не, ну калі ён раптам з цукровым дыябетам, прабачце, я над хворымі людзьмі не жартую. А можа быць ще трэці варыянт, можа чалавек просто разумее, якую херню ён несе, і у яго горла ад нерваў перасыхае, і таму ён весь час смазвае, щоб магчы хоць выстачавіць себе хоць пару слоў. Ну, я не ведаю, я, конечно, не лекар і не яго асабісты аператор, поэтому не ведаю, чаму ён глушыў ваду весь час. Напишите, як вы лічыце, які з 3 названых мною варыянтаў самы рэалістычны. Дык вось, мы працавалі мы над тым, каб наша беларуская мова распаўсюджвалась. Моладзь, якую нармальна не вучаць у школе, займалась тым, што стварала контент, і зараз, дарэчы, займаецца тым самым, што стварала контент, які дазваляў людзям паглядзець штосьці па-беларуску. У нас є ініцыятывы, як кінакіпа, напрыклад, дзе людзі выкладаюць перагучаныя па-беларуску фільмы, і іх там зараз уже не 1000. Є таксама такая ініцыятыва, якая займаецца перагучкай пераважна анімэ, анібэл. І людзі паступова все лепш і лепш працуюць, і, як па мне, робяць бесплатна ці амаль бесплатна то, што людзі в іншых краінах робяць за грошы, прафесійна перагучваюць фільмы, мульцікі, анімэ. Є такія каналы, як, напрыклад, Вожык, які займаецца перагучкай прикольных ролікаў, плюс да таго ж час ад часу выкладае стендапы. Мы працуем, да. Хай Штефанов расслабіцца, мы працуем, нормально займаемся тым, щоб наша мова прасоўвалася. І не гледзячы ні на што, яна атрымоўвае ўсё шырэйшае распаўсюджванне. Я могу сказаць, што за гэтыя 3 гады в эміграцыі я сутыкаюсь з тым, што ўсё больш людзей пачынае хаця б час ад часу выкарыстоўваць беларускую мову. Нават тыя людзі, якіх я нават не мог уявіць, што пачую ад іх хоць одно слово па-беларуску. Прабачце, горла крышачку перахапіла, зараз я адкашляюсь і вернусь. Да. Ну вось я зноў тут. Не вельмі багата пастаянна глядзець мне сёння людзей, ну, хтосьці паглядзіць у запісе. Дык вось, а як жа стала так, што наша мова беларуская аказалась на мяжы, мяжы вымірання? Вітаю, шаноўны, вітаю, белы бусел.
Здаецца, вы ўпершыню на маім канале, бо не памятаю вас. Калі для вас это бяспечна, падпішыцеся, падабаечку бахніце, калі ласка. Дык вось, дзякуючы менавіта дзяржаўнай палітыцы дайшла да таго ўзроўня, да якога дайшла сітуацыя з беларускай мовай. У 95-м годзе быў праведзены Лукашэнкам рэферэндум па некалькіх пытаннях, у тым ліку па пытанні, ці не зрабіць беларускую мову не адзінай дзяржаўнай, а зрабіць другой дзяржаўнай рускую мову. І пасля чаго паступова сталі падцягвацца ва ўладу людзі, якія максімальна адсоўвалі беларускую мову на маргінез і прасоўвалі беларускую, уключаючы да таго, што куча 17 гледачоў вельмі прыемна, уключаючы то, што многія пасады займалі у прынцыпе выхадцы з Расіі, асабліва ў сілавым блоку, якія в прынцыпе не ведалі беларускай мовы і жадання яе вучыць аніякага не малі. Паступова прыйшло ўсё да таго, што беларускай мовы амаль не стала ў вышэйшай адукацыі. Прасцей кажучы, калі ты хочаш атрымаць адукацыю, акрамя гісторыка і выкладача беларускай мовы і літаратуры, то табе нічого не свеціць. Таму што все астатнія спецыяльнасці не па-беларуску, а расійскай мовай. Тая ж сярэдняя спецыяльная адукацыя, яна абсалютна цалкам расійскай мовай. Гэта значыць, што калі ты захочаш карыстацца ў Беларусі цяперашняй чыста беларускай мовай, ты нічого не зможаш. Ну вось хіба паляводам у калгасе, ці дворнікам дзе-небудзь, ці можа быць качыгарам. І гэта менавіта дзяржаўная палітыка. А як жа не чапаць дзяржаву, калі менавіта яе дзейнасць і прывяла да таго, да чаго дайшла наша беларуская мова цяпер. Плюс да таго скарачаецца колькасць школ беларускамоўных, хаця яны таксама па-добраму, калі вдумацца, чыстая фармальнасць, таму што там проста больш гадзін беларускай мовы і літаратуры. Калі, магчыма, хтосьці не з Беларусі сюды зайшоў, то я вам патлумачу, што у нас все урокі вядуцца рускай мовай, акрамя урокаў беларускай мовы і літаратуры. Доўгі час у нас была гісторыя Беларусі па-беларуску, але цяпер і яна па-расійску. І са школы многім людзям проста вельмі складана атрымаць нармальны ўзровень ведаў сваёй роднай мовы. Яна выкладаецца прыкладна так сама, як в нармальных краінах выкладаецца мова замежная. Гэта значыць, звялі веданне і вывучэнне беларускай мовы моладдзю да ўзроўня замежнай мовы. Ну, сапраўды, навошта беларусам беларуская мова? Гэта ж не кайфло, правда? Хто гэта прыдумаў? Ё-маё! Да наогул беларусы гэта рускія са знакам якасці. Сказаў некалі адзін такі своеасаблівы беларус цыганскае паходжання. Александр зваць, калі што. Правда, не той Александр, які ў мяне зараз сосед, іншы. Ён у Беларусі да гэтага. Ім там каля 70 гадоў і з вусамі. Не ведаю, ведаеце такога? Яшчэ бацькам яго любяць называць. Вот прозвішча не памятаю, забыў. Вось такая песня з беларускай мовай. Калі што, з 1991 до 1995 года, до рэферэндума, адзінай дзяржаўнай мовай у нас была мова беларуская. Шла якая-ніякая беларусізацыя, хаця яе ўзровень быў перабольшаны, я так скажу, таму што я якраз вучыўся, скончыў у 94-м годзе вучэльню, і некай беларусізацыі сваёй
мясцовасці я не заўважыў абсалютна. Дарэчы, прачытаю тут пару каментаў крупных. Магчыма, людзі штосьці дадалі. Усё складана з мовай у Беларусі. Я зараз на бацькаўшчыне. Ой, спадар, рызыкуеш. Ну ладно. Спадзяюсь, чалавек дарослы, разумее, што робіш. І ніводны чалавек не размаўляе. Гэта нейкі жах. Што стала горш, чым калі я быў? Таму што калі я быў хаця б адзін на адзін са мной багата людзей размаўляла. Калі прям сталі баяцца ўсе, ну гэта рэальны жах. Каб вы уяўлялі, мяне ў маршрутцы не зразумеў малады кіровец, я зрабіў гучную прапанову, каб спыніліся на прыпынку, а ён вусамі не павёў. Блин, да. Гэта рэальны жах. Калі так. А маладыя прыкладна якога ўзросту? Сколькі яму годзікаў? Ну, хаця так, з такім навучаннем беларускай мове я баюсь, што ўсё больш будзе моладзі, якая не будзе 24 яму. Не, я не вам, калі што, а этому кіроўцу 24, так? Ну, это не так, чтоб сверх уже молоды. Хотя молодь, так. Плюс год. Да. Гэта вельмі сумная навіна. Вось вам і паказнік. Я разумею, калі вось як вы апісваеце сітуацыю, чаму яна прямо такая стала. Ну, таму што многіх людзей рэальна рэпрэсавалі за то, што яны штосьці рабілі публічна на беларускай мове пасля 20-го года. І я не раз яшчэ, калі быў у Беларусі, чуў, мне просто людзі пыталі: а ты не баішся публічна гаварыць па-беларуску? Ты не баішся, што тебе прям зараз захрыбуць? Ну, я слёгку адмарожаны, я не баяўся. Вось гэтага дакладна не баяўся. Нават падчас першай хвалі мабілізацыі на вакзале чыгуначным у Менску пасадзіў на дупу пару раз расіян. Ну, фігуральна, фізічна як ім ніякіх метадаў не прымяняў, калі што. І нават тады была сітуацыя, што гэта бачыў адзін міліцыянт, і ён нават крок не зрабіў, щоб штосьці з гэтым зрабіць. Проста праважаў мяне вачыма. Хаця мог і маў права да мяне дакалупацца тады. Але чамусьці, мабыць, вырашыў, што правільна зрабіў вось гэты ненармальны чалавек. І, дарэчы, мяне тады падтрымалі некаторыя беларусы. Таксама са мной разам далучыліся, наехалі на расейцаў, якія вялі сябе як кончанае хамло. Наконт таго, колькі людзей ведаюць і разумеюць беларускую мову, я магу расказаць такую штуку, як то, што я на працы вёў дакументацыю па-беларуску, да 21-го года, да восені працаваў, ахоўнікам я працаваў. І кожны стараўся хоць якое-то словечко выказаць па-беларуску. Нават старались не просто звычайныя словы, а якія-небудзь прям вынайсці, што «а мы і такія ведаем, не толькі ты штосьці ведаеш». А самае прикольна было, калі начальство, такое все рускамоўнае, наязджаўшае на мяне часам, нават за беларускую мову. Калі ім штосьці ад мяне было трэба, то першае, што яны рабілі, это пачыналі са мной гаварыць па-беларуску. Ну да, прикольны такі прыёмчык рабілі, щоб я адразу не ведаў, што ім адказаць. Ну, бо калі ка мне так звяртаюцца, я не мог адразу сказаць, што не, я не буду гэта рабіць. Я нават часам спачатку падвісаў ад такой нечаканасці. Гэта значыць, што гэтыя людзі, нават калі зараз не карыстаюцца, яны ведаюць беларускую мову. Але былі іншыя экземпляры, якія на мяне скардзілись, напрыклад, за то, што я пераводзіў тэлефон рабочы на беларускую мову. Магчыма, я выкладу, я такія штукі фоткаў, на мяне дакладныя пісалі, скардзілись начальству,
что я зноў перевёў телефон на беларускую мову. Падла я такое. Расстрелять, да? Так, сейчас прочитаем. Я і зараз размаўляю, на мой погляд, гэта бяспечна, але шмат хто робіць такі твар, як быццам, а навошта табе гэтая мова? У многіх гэта на абліччы напісана. Ну, такія і па шчырасці былі заўсёды. Зараз я падазрую, што іх нашмат больш. Варыянтаў, навошта беларуская мова, можа быць багата, але такім людзям прям зараз можна было б сказаць, што яна хаця б для таго, каб мяне не забралі рано ці позна ваяваць на баку Расіі. Таму што, ну, а як будзе там разумець, што яму сказалі чалавек, які не разумее расійскай мовы? Ну, можна зрабіць выгляд, што ты не разумееш, не проста размаўляеш па-беларуску, а не разумееш беларускай мовы. Ух ты, рэзка падскочыла да 21 чалавека колькасць гледачоў. Нечакана. Дарэчы, спадарства, падзеліцесь спасылкай, калі вам гэта бяспечна на гэты стрым. Хай людзі далучацца, хай людзей больш будзе, таму што я багата яшчэ чого хочу сказаць на гэту тэму. Ну, а пра Штефанова, я так разумею, размаўляць мы не будзем, таму што ні адзін чалавек не напісаў, што яму цікава, каб я расказаў перлы гэтага таварыша. Ну, значит, Штефанов ідзе лесам. Куды яму і дарога? Хто ён такі для нас, беларусаў? Ён, правда, сказаў у сваім стрыме, што я же тоже беларус. Ну, у мяне дядька такі з Нарыльска быў таксама. Прыехаў, калі апошні раз быў у Беларусі, ён все жыццё пражыў у Нарыльску, потым кляўся, бажыўся, што выйдзе на пенсію, пераедзе ў Беларусь купіць сабе дом ці кватэру. Ён пераехаў, да. Пераехаў в Курск. Я, правда, не ведаў, што Курск это Беларусь. Ну ладно, яму відней, ён старэйшы, яму ўжо 80+. А можа, у яго з узростам проста крэцінізм геаграфічна развіўся. Ён зблытаў Курск з якім-небудзь беларускім мястэчкам. Ну што зробіш? Так вось гэты выдатны таварыш, калі прыехаў, усё здзіўляўся, навошта каму трэба гэта беларуская мова? Што вы? Хаця ні хрена не разумеў, як я зразумеў ад маіх родзічаў, якія з ім гутарылі. А потым выдаў пад канец, што да вы без нас, ён, прыкіньце, беларус этнічна, т.п., але грамадзянін Расіі, вы без нас, беларусы, ні хрена не зможаце, вы не выжывеце. А калі раптам выжывеце, то мы такую кнопачку націснем, і вы попелам станеце. Ух, які добры чалавек, паляха. Класны, прям, я в захаплении такого человека, прабачьте, мабыць, зараз по ушам бахнула, бо по микрофону стукнул. Самое цікавае, что перед тем, як выехать, ён цікавую рэч сказал. Я же тоже белорус, помните? Класс. Белорус, які готов бахнуть ядерными зарадами по Беларуси и спалить миллионы белорусов. Ну да, ён же тоже белорус. Классная категория белорусов. Поэтому беларуская мова можа багата чого абараніць, плюс она дратуе. Чамусьці, правда, она дратуе в асноўным таварышаў з усхода. Вось реально, сколькі я не сустракаў, адзіныя, хто нават і блізка не спрабавалі вывучыць пару слоў по-беларуску і пачаць хоць як-то разумець мяне в этом плане, гэта былі грамадзяне Расіі. На шчасце, зараз са мной сусед расіянін, які от з'явілася ў жаданне, за пару месяцаў ён навучыўся, ён прама амаль цалкам разбіраецца і разумее беларускую мову. Але, ну, блин, ён адзін з несколькіх соцен. Классный пацан, ничего не могу сказать. Шкада, что таких пацанов и девчат, я думаю, ну, от соток. Ну, ладно, дам аванс 5%. Ну, что такое 5% в поравнании с 95%? Щиро кажучи, мало.
Вось такая штука про беларускую мову. Наконт, як же нам адрадзіць беларускую мову? Само собой, доведется менять довольно крепко законодательство. Российскую мову, само собой, доведется выводить со спису державных, безумовно. Ты же ведаешь, что Беларусь на дотациях от России еще с 96 года. Вось ён тебе и казаў: слухай, дотации насамрэч во многом яны да. Яны але яны перабольшаныя насамрэч. Плюс наконт з 96 года, вот тут я даволі моцна сумнеюсь, что прям аж з таго часу. Плюс, калі вдумацца, дзякуючы геаграфічнаму становішчу, дзякуючы розуму наших людей, мы можем жить без России легко, просто для этого придется крышечку реформовать экономику, крышечку реформовать суды, армию, и все абсолютно реально. Вось глядите, литовцы чамусьці змаглі? Змаглі. Латышоў яшчэ менш. Змаглі? Змаглі. Картвэлы, іх менш, чым нас. Змаглі? Без пытанняў. У іх быў цяжкі перыяд, яны нават спалілі, в свой час былі амаль все дрэвы, якія ў іх в гарадах раслі, мэблю, таму што не было чым тапіцца. Были огроменные перебои с водой. Кажуть, что нават голод был, але ж яны гэта перажылі і жывуць далей нормально, і людей, якія там голодаюць, я дакладна не ведаў. Возьмем Армения. И Россия всю дорогу оббирала в 90-х, включаючи тем, что заставляли снабжать за так базу 102-ю, тады, калі ў Арменію самой нічого не было, плюс кормить, плюс далей вымусілі перадаць в канцэсію на вельмі працяглы тэрмін чыгунку, таму чыгунка цяпер не належыць дзяржаве, альбо якой-нибудь камерцыйнай структуры армянскай належыць дзяржаве Расійская Федэрацыя. Але пры гэтым яны не здались, яны выжылі. Что-то я не вельмі чуў, чтоб тут особо хтосьці галадаў. Да, є бедныя людзі, якія складана перабіваюцца. Але не здались, выжылі. Так а мы што? Нас больш. Мы в лепшым месцы геаграфічна знаходзімся. Поэтому залежым мы ровно до тых пор, пакуль нас вымушаюць залежыць ад России. Будзе воля палітычная, воля народа, гэта можна рашыць даволі нескладана. Наша ўлада пайшла по простому шляху, вось і вся сувязь. Так 100% так і є. І, дарэчы, не ведаю, наколькі гэта праўда, але адным из пунктаў, якія кінулі расіянам Расійскай Федэрацыі, уладзе расійскай, каб яны больш лагодна да нас ставіліся, гэта менавіта прыняццё як другой дзяржаўнай мовы расійскай і знішчэнне сваёй культуры і ідэнтычнасці. Самае цікавае, што не гледзячы на весь гэты ціск, дагэтуль беларуская мова нікуды до конца не знікла, яна є. Так, яна перайшла і, дзякуючы гэтаму, во многом выжывае в інтэрнэт. Пробачьте, переписки, в YouTube, TikTok каналы, Instagram сторонки, переписку в том же Фейсбуке, Threads зараз рассказывают, что вельмі беларускамоўная соцсетка, я ўсё ніяк туды не зайду, па шчырасці не вельмі хочу. Мне хапае тых соцсетак, што ў мяне є. І для того стану, в якім зараз знаходіцца, дзякуючы дзеянням дзяржавы беларуская мова, у нас в інтэрнэце мы вельмі прадстаўлены. Тых же самых YouTube каналаў, замест тых, якія
перестали існаваць пасля 2020 года, а іх было, як мінімум, я ведаю пра 250 штук. Зараз з іх жывыя толькі 10. Але з'явіліся новыя на самыя розныя тэмы. Зараз, у прынцыпе, калі прыкласці крышачку намаганняў, можна на амаль на любую тэму знайсці які-небудзь беларускамоўны канал. Вось толькі па ремонту, можа, хіба аўто і рознага іншага я канала пакуль не знайшоў беларускамоўнага. Дарэчы, калі хтось такі канал ведае, скіньце мне ў каментах, я б з задавальненнем глядзеў. Пагэтаму, нягледзячы на весь ціск, беларуская мова нікуды не знікае. А як жа нам яе будзе адраджаць? Ну, само сабой, трэба будзе, конечно, не рэзка, таму што куча людзей гэта будзе складана, але з пераходным перыядам, напрыклад, 10 гадоў, зрабіць так, што все дзяржструктуры павінны будуць працаваць па-беларуску. Зрабіць вось гэта адразу, не чакаючы якіх-то 10 гадоў, варта будзе экзамен для дзяржаўных служачых і чыноўнікаў па веданню беларускай мовы. Хочаш працаваць в дзяржаўным сектары? Ты абавязаны ведаць беларускую мову. Не? Ну, працуй в іншых сферах. Сфера багата в этом жыцці. Тое же самае прадпрымальніцтва. Зрабіць падатковыя льготы для кампаній, якія будуць весці публічную дзейнасць па-беларуску. Плюс можна надаць пару-тройку адсоткаў падатковых льгот, калі яны будуць і дакументацыю весці па-беларуску. Зрабіць, каб была адукацыя на самыя розныя прафесіі па-беларуску. Гэта, конечно, будзе не сверхлёгка, таму што давядзецца аднавіць некалі распрацаваную тэрміналагічную базу па-беларуску, а яна насамрэч є абсалютна па ўсіх дысцыплінах. Але асвоіць, канешне, выкладчыкам беларускую мову давядзецца некаторы час. Дарэчы, в адукацыі я таксама лічу, што трэба будзе ввесці абавязковае веданне беларускай мовы. Як не, не зможаш там працаваць. Астатняе насельніцтва хай як хоча. Навошта кагосьці застаўляць штосьці чапаць? Прыкладна вось такія думкі на мой розум, што нам трэба будзе рабіць. Дарэчы, мне падказаў зноў жа мой сусед расеец цікавую штуку, якую можна было б выкарыстаць нам таксама для папулярызацыі беларускай мовы. Напрыклад, зрабіць для людзей, якія карыстаюцца беларускай мовай, бясплатнае навучанне па каких-то прафесіях. А магчыма зрабіць наогул як у Чэхіі. Хочаш вучыцца бясплатна? Вучыць чэшскай мовай. Хочаш вучыцца якой-небудзь іншай мовай, напрыклад, той же ангельскай, а у нас было б расійскай. Тады навучанне платнае, прабач, у тебе є выбор. Тебе ж ніхто не пазбаўляе выбора, так? Рабі, ради Бога. Можна зрабіць, каб былі якія-небудзь перыяды, калі людзі, карыстаючыся беларускай мовай, маглі бясплатна наведваць музеі, бібліятэкі. Абсалютна бескаштоўна. Такое, дарэчы, робіцца што-то падобнае з іншымі матывацыямі в Расійскай Федэрацыі на дадзены момант. Гвалт гэта, альбо назваць іншым словам, гэта складанае пытанне. Я не лічу гэта гвалт, гэта лёгкі прымус. Але, а як вылечыць інфекцыю? А расійская мова в Беларусі, на мою думку, на дадзены момант гэта інфекцыя, якую внедрылі абсалютна ненатуральным шляхам.
апошнімі гадамі нашай незалежнай Беларусі з 95-го года, ну, апошнімі дзесяцігоддзямі хутчэй, асабліва старанна, да гэтага в Савецкім Саюзе, да гэтага в расійскай імперыі ціск быў вельмі моцны. Ну, вось такія вось думкі спадарства. 40 хвілін я пагаварыў. Дзякуй всем, хто накаментаваў. Яшчэ каменты. Так, якая беларуская соцсетка? Яна не беларуская, яна соцсетка, в якой беларускамоўныя людзі найбольш сябе прасоўваюць. Threads. Назва яе Threads. Яна адна з частак мэта карпорацыі, але вось там чамусьці яна стала папулярнай менавіта у людзей, хто піша па-беларуску. Мяне самога туды спрабуюць зацягнуць, но пакуль не зацягнулі. Відроджуйце выдавніцтва кніг на беларускай мове. Дарэчы, дзякуй за ўвагу. От гэта тэма, пра якую я забыў, а варта было б пагаварыць. Зараз я прачытаю наступныя каменты і на эту тэму скажу. Ужо ёсць незалежная толькі ў Польшчы. Ну, вось вам, Барэйка, дарэчы, праўду адказалі. Насамрэч тут варта ўдакладніць. Яны былі, большая частка з іх доўгі час у Беларусі. Іх выціснулі адтуль. Таксама, як тыя ж самыя курсы мова на нова знішчылі. Забаранілі, прасцей кажучы, прызнаўшы экстрэмісцкім фармаваннем. А самы трэш быў, у маім разуменні, гэта калі такого чалавека, Павла Белавуса, пасадзілі з фармуліроўкай за здраду дзяржаве і прапаганду за прапаганду ідэй беларускага нацыяналізма. Чалавек, в прынцыпе, все, што ён рабіў, гэта выпускаў в рамках кампаніі «Сімбалбай» разнастайную сімволіку і вопратку з беларускімі узорамі, арнаментамі, вышыванкі тыя самыя. Ён задаў тренд на вышыванку ў Беларусі. Дзень вышыванкі запровадзіў у Беларусі. Дзе тут здрада дзяржаве, баляха? Ну, я нават не ведаю. Гэта трэба было альбо вельмі моцную фантазію праявіць, щоб там яго знайсці, альбо проста ад балды вырашыць, што пофіг на то, як это выглядае, чалавека трэба закрыць вось па такіх матывах. Што і зроблена было. Можна шмат чаго, але каму гэта трэба? Спадарства. Гэта трэба тым, хто гатов гэтым будзе займацца і хто бачыць в гэтым сэнс. Важна не то, каму гэта трэба, а як гэта будзе большасць людзей успрымаць. Некалі апытанка, здаецца, 21-го года Чатам Хауса паказвала, што лаяльна да пашырэння выкарыстання беларускай мовы на той момант ставілася 40% жыхароў Беларусі, дарослых. Яшчэ дзесьці па тых жа пунктах, каля, вось, каб не схлусіць, здаецца, каля 7% былі катэгарычна супраць гэтага, а астатнія проста не малі сваё меркаванне. Гэта значыць, яны пашлі б на бок тых, хто стаў бы большасцю, а так як большасць 40% мала пазіцыю і выступала за пашырэнне беларускай мовы, яны б далучылись бы да гэтай групы людзей. І важна, щоб проста гэтыя людзі праяўлялі сябе больш смела і актыўна. І былі прыкладам. Я, напрыклад, на сваёй працы тым, што я карыстаўся па беларускай мовай, пры гэтым я быў падкаваны юрыдычна, я прабіваў свае права, дапамагаў адстаиваць права, парадамі, я не хадзіў у суды, таму што людзі самі павінны штосьці рабіць, але падказваў, як можна абараніць свае права іншым людзям. Я ствараў уражанне чалавека даволі адукаванага, хаця такім насамрэч я сябе не лічыў, хаця б фармальна, таму што
не мае вышэйшай адукацыі, то адно толькі самаадукацыя. І чалавекам упартым, чалавекам культурным, і гэта прыцягвала іншых людзей. Уласны прыклад вельмі моцна дзейнічаў. Гэта то, што варта будзе рабіць кожнаму, для каго гэта мае значэнне. І плюс тлумачыць сэнс, для чаго беларуская мова. Вось, я думаю, з гэтым мы неяк справімся. Тым больш, што адтаржэння беларускай мовы, няма ж яе ў Беларусі фактычна. Дарэчы, цікавае яшчэ пытанне, якое я ледзь не забыў агучыць. А для чаго нам вось в эміграцыі беларуская мова? Вось навошта людзі тут все больш пачынаюць ёй карыстацца, хаця б публічна? Навошта перайшла на беларускую мову Светлана Ціхановская, напрыклад? А навошта такая пані Роза Турарбекова, казашка, дарэчы, этнічная, ўсё часцей і ўсё лепш гаворыць беларускай мовай? А штука простая, што гэта самы просты спосаб паказаць, хто ты, спазіцыянаваць сябе. І ведаеце, чалавека з ідэнтычнасцю, з пазіцыяй, яго нашмат больш паважаюць. Той же Сакартвела, Грузіі, калі хто не ведае, што такое Сакартвела, в той же Арменіі. В той же Сакартвела мяне, калі даведвалі, што я беларус, зусім па-іншаму адразу стаўленне было. А калі ўспрымалі за расейца, адразу стаўленне было даволі кепскае. Вось для этого, для того, чтобы просто показать, кто мы, показать, что мы особная нация, со своей культурой, своими звычаями, своими уявлениями, своей историей. Дарэчы, крышечку прарэкламую, я ж цяпер стаў чытаць, буду ў фармаце стрыма гэта рабіць, стаў чытаць гісторыю России от наших беларускіх гісторыкаў. Полностью назву гэтай кнігі я на всякий выпадак гаварыць не буду пакуль, хаця гэта было б варта таго. Чаму не буду гаварыць? Каб яе максімальна доўга не прызналі экстрэмісцкай. Кніга таму, што вельмі цікавая і вельмі карысная. Вось такія пірагі спадарства. Што ж, бачу, што мяне цяпер глядзіць толькі 3 чалавекі, шкада, паставілі толькі 4 падабайкі, але спадзяюсь, хтосьці паставіць яшчэ, паглядзеўшы ў запісе. І спадарства, згадаю пана Белага Бусла, бережыце сябе, калі ласка. Будьце вельмі асцярожнымі. Раз вы там, дзе вы там зараз ёсць. Цікава было б даведацца, ці збіраецесь вы як-то пакуль што ў больш вольны свет выехаць. А пра Штефанова зрабіў я аж 2 старонкі пра яго нагаварыць, але па ходу цікавасці да яго перлаў ніхто не выявіў. І халеру з ім. Хай ідзе ён лесам са сваім змеіным языком. Нам, в прынцыпе, 100 гадоў ён не цікавы. А то, што ён расказвае, што ён жыў всю свою маладосць в Беларусі, сам з Віцебскай вобласці, так можна жыць у Беларусі і быць поўнасцю галавой у рускім свеце. І да таго ж чалавек сазнаваўся в любові да імперыі. Малайца. Хай жыве ў сваім свеце. Дарэчы, жыве ён цяпер в Амерыцы. Чамусьці ён не застаўся ў Расіі, чамусьці не ацэнілі яго заслугі і прызналі яго інаагентам. Бедненькі, праўда? Але ж все равно гэта не дапамагло яму стаць больш дэмакратычных поглядаў чалавекам. Так бывае.
Што ж, спадарства, дзякуй всім за каменты, дзякуй за то, што былі са мною ўвесь гэты час. Спадзяюся, стрым даволі цікавы атрымаўся, не сумбурны. І убачымся яшчэ. Да пабачэння. Да новых сустрэч. А яны дакладна будуць. Я спыняцца не збіраюся.